Здоров. Сёння 26, не, стоп, 20 слепандя вот гэтага самага ліпня, і я ніхуя не рабіў ужо другі тыдзень. Я ёбала, значыць, штука такая, што я ідыёт, нічого не паспяваў, таму ў мяне нічого не паспелася. Такая хуйня. І, ну, увогуле, да, як бы, можа, рэзоннае пытанне, нахуя я тут тады вот это записываю эту хуятіну, калі тут все равно пуста, просто каб трымаць сабе напамін, бо я сябе ведаю, што калі я ніхуя не буду записывать, калі ніхуя не рабіў, то я просто буду далей яшчэ больш ніхуя не рабіць. І типа, і вось у выніку там падзакінецца праект. Тут я прынамсі заматываваны неяк вяртуцца, хоць штосьці пачаць рабіць, і вельмі спадзяюся, што на наступным тыдні ў мяне будзе павальней, свабодней, побольш часу хоць якога, каб хоць штосьці зрабіць, паспець. Усё, таму вось спадзяюся, на наступным тыдні ўжо ўбачымся з хоць чымсьці. Пакуль ББ.